пажылі усе разам доўга і шчасліва. Канец. О, а ты ўсё разглядываеш гэты яблык. Штосьці ўбачыў? Пакуль ніякіх вітамінаў не знайшоў. Доследы працягваюцца. А чаму ты вырашыў, што нешта там знойдзеш? Ну а як жа? Данік даў мне гэты яблык са словамі: еш тупа вітаміны, бо нейкі ты раздражнёны і апетыт у цябе пагоршыўся. Ну і з'еў бы тады яблык. Не, спачатку я хачу упэўніцца, што там насамрэч ёсць вітаміны. А што, калі яны нябачныя? А ў мяне ёсць прылада, каб іх разгледзець. Во. Між іншым, можаш з'есці кавалачак. Можа, яны табе трапяцца. Дзякуй, Топа, але мне не хочацца есці. Ага, няма апетыту, увесь час пазяхаеш. Буслік, табе таксама вітаміны патрэбны. А давай іх разам шукаць. Значыць, можна мне паглядзець? Вядома, глядзі. О, бачыш іх? Пачакай, бачу адны толькі блішчастыя крупінкі. А так? Ой, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Привитание, бусличек, привитание, Топочка. Привітанне, дядулечка добрадзей. Ага. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, мои дороженькие, а что вы так уважливо разглядывали? Ой, дядулечка, вітаміны шукалі. Яны недзе схаваліся і не высоўваюцца. Ты распужаў іх, Топа, сваімі пошукамі. Бедныя вітаміны, як убачылі паблізу тваё вялікае вока, адразу схаваліся. Баязліўцы якія. Але я ўсё роўна іх падпільную і разгледжу як след. Ой, Топа, мне здаецца, ты дарэмна марнуеш час. Вітаміны такія маленькія, што іх нельга ўбачыць нават праз тваё прыстасаванне. А яны ўвогуле ёсць у гэтым яблыку, дзядулечка? Ой, на жаль, увесну тут іх засталося няшмат. Ну вось! А вось свежы восеньскі яблык, о, у іх вельмі багата вітамінаў. А дзе ж тады шукаць вітаміны вясной? Значна больш іх зараз у апельсінах, лімонах, ківі, вось. Раней! У далёкім мінулым, калі на беларускія землі яшчэ не трапіла гэтая заморская садавіна, дзе знаходзілі вітаміны, а? Так, дзядулечка, дзе? Раней, мае даражэнькія простыя людзі ратаваліся ад недахопу вітамінаў квашанай капустай. Ой, кіслай капустай? Няўжо там жывуць вітаміны? О, Топочка, там іх процьма. Таму квасілі капусту ў вялікіх бочках, каб усім хапіла. Сем'і раней, о, былі якія вялікія. А яшчэ чым частаваліся, каб быць здаровымі? Мёд спрыяе здароўю, мае любыя. А яшчэ шмат вітамінаў у шыпшыне. Яе збіралі восенню, сушылі, а пасля зімой і ўвесну заварвалі і спажывалі. А я спрабаваў настой шыпшыны. Ён такі духмяны, салодзенькі. І вельмі карысны, буслічак. Дзядуля добрадзей, а дзе яшчэ жывуць вітаміны? Ой, вітаміны ёсць амаль ва ўсіх карысных прадуктах. Але ўвесну звычайна хочацца свежай зеляніны. Ой, праўда, вельмі хочацца. Ой, яе, вядома, можна купіць у краме, а можна і сваю зеляніну вырасціць на падаконніку. О, пасадзіць у гаршчок замест кветак зеляніну? Так, мае даражэнькія, паставіць на сонечнае акенце, паліваць, і хутка вас пацешыць першая зеляніна. Пятрушка, кроп, адным словам тое, што вы пасееце. Здорава! А давай, Топа, зробім сабе агарод на падаконніку. Выдатная ідэя! І будзем назіраць дзень за днём, як пятрушка з кропам пачнуць расці на выперадкі.
А калі зеляніна крыху падрасце, пакаштуем ці зробім салату. А яшчэ можаце дапоўніць свой агарод зялёнай цыбулькай. Ой, дзядулечка, дзякуй вам. А як з гэтай жоўтай цыбулі вырасце зялёная? Вельмі проста. Ой, дзядулечка, ну чаго толькі няма у вашым куфэрку. Усё, што патрэбна, у мяне ёсць. Так, наліваем, мае сябры, ў шклянку столькі вады, каб тая частка, адкуль пасля пакажуцца карэньчыкі цыбулі, у ёй схавалася. Ось так. О. Ага, яшчэ трошачкі. О, цяпер тое, што трэба. О! Зразумела, дзядулечка. Карэнчыкі у ваду, Так. а лоб на сонейка. Так. А як хутка з цыбульчанага ілба вырастуць зялёныя валасы? Праз некалькі дзён, мае дарагія. Ой, слухайте, дык у нашым агародзе вырасце не толькі зеляніна, але і чыпаліна. Ага, і яшчэ чыпалоны, чыпалета Чыпалота і чыпалуча. і чыпола. Сеньор Памідор, прынц Лімон, напэўна, будуць цяжкаватымі для пачынаючых агароднікаў. Ой, а з дзяўчынкай радыйскай, думаю, цяжкасці не ўзнікне. А што, так і зробім. Як толькі ў цыбулін адрастуць зялёныя чупрыны, паставім спектакль «Прыгоды Чыпаліна». А тых персонажаў, якіх не хапае, возьмем у халадзільніку. А мяне запросіце на прэм'еру вашага спектакля? Безумоўна, дзядулечка дабрадзей, Гэта ж вы падказалі нам ідэю з цыбулькай. якую можна не толькі есці, але і п'есу з ёй паставіць. Ой, якія вы ў мяне фантазёры і штукары, з вамі не засумуеш. Дзякуй. А мультик, дзядулечка, вы нам сёння пакажаце? Ой, з задавальненнем. Куфар чароўны, зрабі нам ласку, перанясі ў цікавую казку. Ну вось. Якія смешныя мімімішкі. У іх заўсёды, як і ў нас, шмат ідэй. Так, мае даражэнькія, але час прыйшоў рыхтавацца да адпачынку. Чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць, на мяккія падушачкі, па цёплыя коўдрачкі. Добрай ночы ўсім. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. После глядзі. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.